Я Крысціна Сакаловіч, мне 15 гадоў, вучуся ў сярэдняй школе нумар 6 горада Мінска у 10 класе. Читаю верш Станіслава Володькі «Няма безыменных герояў». Няма безыменных герояў, якія ў баях паляглі. Яны і пад мірнай зарою запляміць імя не маглі. І неслі імя свае годна, сумленна жылі кожны дзень, выносілі стойка нягоды, адпрэчвалі слабасць і лень. Вайна ўжо за дальняй гарою, а ўспомніцца жаль апячэ. Няма безыменных герояў, ды шмат невядомых яшчэ. Шчыруйма, як сонца нястомна, каб таяў няведання снег, пакуль толькі Богу вядомы імёны іх светлыя усе.